Інфармацыйная карціна дня сённяшняга ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў. У эфіры навіны Віцебскай вобласці. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Клопат, цяпло і падтрымка. У Віцебску ўрачыста адкрылі унікальную выставу дабрачыннага марафону «Шар добра». Дыялог з чэмпіёнам краіны. Футбольны клуб МЛ Віцебск правёў выніковую прэс-канферэнцыю. Сенсацыйнае адкрыццё. Віцебскі вучоны знайшоў новы від рыб у заходняй Двіне. Клопат, цяпло і падтрымка. У Віцебску ўрачыста адкрылі унікальную выставу дабрачыннага марафону «Шар добра». Ініцыятыву падтрымалі кіраўнік паўночнага рэгіёна Александр Суботин і старшыня абласнога савета дэпутатаў Дмітрый Дзямідаў. На выставе кірмашы можна набыць эксклюзіўныя навагоднія цацкі, у тым ліку з аўтографамі вядомых артыстаў і спартсменаў. Чые пажаданні ёсць на ёлачных шарах і куды пойдуць сродкі, атрыманыя ад іх продажу, даведалася наш карэспандэнт. Дабрачынны марафон «Шар добра» аб'ядноўвае тых, хто гатовы дапамагаць і дзяліцца цяплом душы. Свае пажаданні на унікальных навагодніх цацках пакідаюць старшыня аблвыканкама і кіраўнік дэпутацкага корпусу. Ад усёй душы падтрымліваюць добрую ініцыятыву. Это такая эстафета добра, предновогоднего волшебства и, наверное, надежды, исполнения желаний и просто возможность лишний раз заявить нам всем, что добро все-таки главное, и оно всегда побеждает. Делать добрые дела, делать детей счастливыми в преддверии Нового года, это очень хорошая традиция, и я уверен, что эта традиция уже показала, что она прижилась, и эта традиция будет только развиваться и расширяться. Сёлета да дабрачыннага марафону долучыліся зоркі беларускай і расійскай эстрады і спорту. Свае аўтографы і пажаданні на ёлачных шарах артысты пакінулі падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Таісія Павалій, Настя Краўченка, Руслан Аляхно і Анатоль Ярмоленко. Віцебскія футбалісты і хакеісты. Актыўныя ўдзельнікі марафону беларуская група «Коза Ностра». На выставе прадставілі прэм'еру песні і настроілі на святочны навагодні лад. Эксклюзив на любой густ. На выставе можно набыть шар з автографом кумира моладзі Вані Дмитрієнка і народного артиста Олега Газманова. Ёсць цікавыя лоты і для спартыўных балельшчыкаў. Зрабіць добрую справу проста. Варта набыць навагоднее упрыгожанне. Выручаныя сродкі накіруюць на дабрачыннасць. «Шар добра» – ініцыятыва Віцебскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў пры падтрымцы абласнога савета. Ідэя аб'яднала розных людзей у імкненні тварыць добрыя справы. В этом году наша акция собрала больше 200 шаров. Средства, которые будут собраны от продажи шаров, пойдут для 3 деток на покупку вертикализатора, сиденья для купания и подъемника комнатного. Майстры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, рамеснікі арт-студыі. Больш за 100 аўтараў з Беларусі і Расіі стварылі ёлачныя шары, кожны з якіх не проста ўпрыгожванне, а сімвал клопату, цяпла і падтрымкі. Думала, чтобы сделать как можно красивее и волшебнее, интереснее, чтобы можно было рассматривать. Не то, что просто посмотрел на шарик и все, отвернулся, а смотреть его, рассматривать во всех деталях. Это мое душевное, согревающее, поэтому это будет греть и душу, и, возможно, кому-то как-то поможет. Летась, дзякуючы акцыі, набылі аналізатар крыві для абласнога дзіцячага клінічнага цэнтра. Сёлета атрыманыя ад рэалізацыі шароў добра грошы пойдуць на дапамогу дзецям з хваробамі апорна-рухальнага апарата, на набыццё сродкаў рэабілітацыі. Приобрела вот такой шарик, самый лучший, я считаю, с балериной, потому что для филармонии он будет знаковым теперь арт-объектом. Мы должны делать добро тем людям, у которых есть какие-то проблемы, как мы видели, эти детки. Пусть им принесет это хоть чуточку это улучшит их жизнь. Все 3 года, как существует марафон, я его поддерживаю. Купила даже целых 3 шарика. Поддерживаю и буду поддерживать такую добрую традицию. Марафон арганізуюць 3-й раз, і з кожным годам ён аб'ядноўвае ўсё больш добрых людзей, гатовых дапамагаць, ствараць прыгажосць і дарыць цяпло. Далучыцца да добрай справы можа кожны. 11 і 12 снежня выстава працуе ў канцэртнай зале Віцебск, 13 снежня ў гандлёвым цэнтры «Трыа». Юлія Устінова, Віктор Паўлаў, навіны Віцебск.
Дапамагчы дзецям здзейсніць мары. Традыцыйную дабрачынную акцыю «Ёлка жадання» уладзіць беларускі Чырвоны крыж. У буйных гандлёвых цэнтрах вобласці ўстаноўлены незвычайныя навагоднія дрэўцы. Замест цацак і гірляндаў паштоўкі з пажаданнямі Дзеду Марозу ад дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. У Віцебску такія ёлкі жаданняў упрыгожылі фотаздымкамі выхаванцаў Віцебскага спецыялізаванага дома дзіцяці. Да збору навагодніх падарункаў і дабрачынных ахвяраванняў далучыліся навучэнцы гарадскіх школ. Падлеткі выступаюць валанцёрамі. Падрабязней расказваюць мінакам пра акцыю і заклікаюць зрабіць добрую справу, ажыццявіць жаданне і падарыць навагодні цуд дзецям, якія растуць без бацькоўскай цеплыні. Люди неравнодушны, люди помогают, люди делают добро и все больше и больше. И мы очень рады, что люди не проходят мимо. Мне очень приятно участвовать в этой акции, потому что добро возвращается. Делая добро, мы получим его взамен. Также важно понимать то, что все должны жить нормальным детством, то, что все должны радоваться жизни, улыбаться и смеяться. В этом году с нами работает на этой акции 3 наших самых больших вуза. Это педагогический университет Машерова, технологический университет и наша ветеринарная академия. А также учащиеся 3 и 7 гимназии, 38 школы, 40 школы, 17 и 23. Каждый день на локации дежурят в 2 смены 4 волонтера. То есть охват волонтерами обычно за все время акции может быть больше 100 человек. Но также мы оказываем помощь перед Новым годом и другим уязвимым категориям населения, пожилым людям, людям с инвалидностью, одиноким. Сабраныя падчас дабрачыннай кампаніі падарункі і ахвяраванні валанцёры перададуць маленькім адрасатам, выхаванцам дзіцячых дамоў, дзецям, якія растуць у шматдзетных або малазабяспечаных сем'ях, ці апынуліся ў складанай жыццёвай сітуацыі. Акцыя «Ёлка жаданняў» працягнецца да 15 студзеня 2026 года. За гэты час прадстаўнікі Чырвонага крыжа плануюць падрыхтаваць навагоднія падарункі для некалькіх тысяч дзяцей. Як уплываюць фізкультура і спорт на рост прафесійных кампетэнцый, абмеркавалі ўдзельнікі абласнога савета дырэктараў каледжаў паўночнага рэгіёна. Пляцоўкай для сустрэчы стала Віцебскае вучылішча алімпійскага рэзерву. Кіраўнікі устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі азнаёміліся з матэрыяльна-тэхнічнай базай, даведаліся пра дасягненні мясцовых выпускнікоў. Гаворка ішла ў цэлым пра сістэму падрыхтоўкі кадраў, сучасныя метады навучання, практыка-арыентаванасць, інавацыйныя падыходы. Дырэктары каледжаў абмяняліся вопытам, абмеркавалі нюансы работы. Асаблівую увагу пры гэтым звярнулі на выхаванне ў моладзі імкнення да здаровага ладу жыцця і правільнага харчавання, матывацыі да заняткаў фізкультурай і спортам. Мы, когда встречаемся, мы не только общаемся методическими наработками, где-то смотрим, как развивается материально-техническая база, где-то еще какие-то моменты, делимся тонкостями в кулуарах общения. То есть это не только заседание, это жизнь, общение руководителей о том, каким образом развивать свои учреждения для того, чтобы они трудились более качественно и условия для подготовки кадров в этих учреждениях были соответствующего уровня. Очень важно, чтобы понимать, как мы движемся. Это вопросы воспитательной работы в первую очередь, те, которые у нас наиболее актуальны. Ну и, конечно, здоровый образ жизни, воспитание подрастающего поколения на принципах здорового питания, здорового образа жизни, занятия физической культурой и спортом. Это один из важнейших приоритетов, об этом говорит глава государства. Савет дырэктараў каледжа ў Віцебскай вобласці збіраецца перыядычна. На гэты раз на ім таксама ўзнагародзілі пераможцаў спартакіяды устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Прызы атрымалі навучэнцы з Віцебска, Полацка, Лепеля і Оршы. Алімпійскія надзеі. У Новаполацку завяршыўся заключны этап спартакіяды саюзнай дзяржавы сярод школьнікаў. Пераможцаў узнагародзілі падчас урачыстага закрыцця спартыўнага форуму. Спаборніцтвы прайшлі па 2 відах спорту. У выніку беларусы аказаліся мацнейшымі ў лыжных гонках, а расіяне ў хакеі з шайбай. У скарбонцы ўзнагарод нашых хлопцаў і дзяўчат 31 медаль рознай вартасці. У расійскіх школьнікаў 58. Аднак галоўнае не заваяваныя ўзнагароды, а новые знаёмствы, яркие эмоции, отрыманный опыт и атмосфера сяброўства. Мы очень рады, что
данная спартакиада прошла у нас в городе. Мы готовились к этой спартакиаде, и я вижу по настроениям, по эмоциям, что она удалась. Но прежде всего спасибо спортсменам, которые не только соревновались, но и создавали такую атмосферу праздника у нас в городе. Как спортивный результат, так и общий, командный. Во-первых, главная цель спартакиады – это сплотить, и в данном случае спортивные делегации, и даже можно шире наши народы, братские. Потому что это очень важно на самом деле. В условиях современности мы должны быть вместе едины. Я очень рада, и я была уверена в своей команде очень сильно, потому что у нас очень сильные ребята, и у нас все сложилось, как мы хотели. Масштабны спартыўны форум сёлета прысвяцілі 80-годдзю вялікай перамогі. Удзел у спартакіядзе саюзнай дзяржавы сярод школьнікаў прынялі 230 юных спартсменаў з Беларусі і Расіі. На працягу некалькіх дзён яны не толькі аспрэчвалі лідарства ў спаборніцкай праграме, яшчэ пабывалі на экскурсіях, даведаліся шмат новага пра культуру і гісторыю нашай краіны. Новы стадыён МЛ Віцебску абласным цэнтры зможа прыняць каля 5,5 тысяч гледачоў. Яго будаўніцтва плануюць завяршыць праз некалькі гадоў. Пра гэта паведаміў дырэктар каманды Віктор Фаустовіч падчас афіцыйнай прэс-канферэнцыі. Пасля ўзвядзення стадыёна чэмпіён краіны па футболе зможа прымаць матчы чэмпіянату Беларусі. А ў перспектыве са з'яўленнем другой трыбуны каманда атрымае магчымасць праводзіць у родным горадзе і еўракубкавыя сустрэчы. У новым сезоне першынства краіны домашнія гульні МЛ Віцебск па-ранейшаму будуць праходзіць на стадыёне цэнтральнага спартыўнага комплексу. Пасля заканчэння чэмпіянату жоўта-зялёныя пралангіравалі кантракты са сваімі лідарамі. Ёсць і новыя падпісанні. Задача каманды на наступны сезон – абараніць званне чэмпіёна краіны і як мага далей прайсці ў еўракубках. Усиления будут еще более мощные, игроки будут еще более сильные в команде, потому что задача стоит высокая. Будут легионеры из других стран однозначно в команде в рамках лимитов, которые установлены для команд белорусского чемпионата. Поэтому все лучшие подписания еще впереди. Выйти в групповую стадию Лиги чемпионов. Первая задача стоит такая. Дальше по мере начала выступления будем корректировать. В следующем году команда планирует переезд уже на свою учебно-тренировочную базу, которая сейчас полным ходом строится. И, в принципе, дожидаемся окончания строительства. Прэс-канферэнцыя чэмпіёна краіны сабрала некалькі дзясяткаў балельшчыкаў. У онлайн-фармаце да размовы далучыліся сотні аматараў футбола з усёй Беларусі. Вядучым сустрэчы выступіў знакаміты айчынны каментатар Уладзімір Навіцкі. Заўзятары актыўна задавалі футбалістам і кіраўніцтву клуба пытанні, цікавіліся музычным густам спартсменаў і ўзаемаадносінамі ў калектыве. Прасілі агучыць кур'ёзныя моманты з жыцця каманды. На наступным тыдні гарадок сустрэне другі этап Кубка Беларускай федэрацыі біятлона. Удзел у міжнародных спаборніцтвах прымуць юнакі і дзяўчаты ва ўзросце ад 11 да 18 гадоў. Іх чакаюць мас-старт і змешаная эстафета. Турнір страляючых лыжнікаў пройдзе 18-20 снежня на лыжаролернай трасе ва ўрочышчы Вараб'ёвы горы. Для аматараў відовішчнага віду спорту уваход будзе свабодным. Каралева спорту. Упершыню спартакіяду ДЮСШ па лёгкай атлетыцы ў памяшканні ўключылі ў рэспубліканскі каляндар спаборніцтваў. Зроблена гэта па ініцыятыве Міністэрства спорту і турызму Беларусі. Спартыўны форум пройдзе ў студзені 2026-га, а напярэдадні атлетаў паўночнага рэгіёна сабрала спартакіяда дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ вобласці па лёгкай атлетыцы. Барацьбу ў крытым манежы вучылішча алімпійскага рэзерву вядуць 11 і 12-гадовыя юнакі і дзяўчаты. Гэта спартсмены самага малодшага ўзросту. Задача трэнераў – вылучыць перспектыўную моладзь і дапамагчы выбраць дысцыпліну, у якой лёгкаатлеты змогуць на 100% рэалізаваць свой патэнцыял. Удзельнікі аспрэчваюць лідарства як у асабістым, так і ў камандным заліку. Мацнейшых высвятляюць у 14 дысцыплінах. Разыгрываюць больш за 30 камплектаў узнагарод. Перамога на абласным турніры адкрые выхаванцам спартыўных школ дарогу на рэспубліканскую спартакіяду ДЮСШ. В этом году решение Министерства спорта и министра лично
в республиканский календарь включен еще один спортивный возраст. Если раньше в этом возрасте у них были только летние соревнования спартакиады школьников Республики Беларусь, то теперь с этого года зимой у них будет проходить спартакиада детско-юношеских спортивных школ, что, конечно же, поднимет качество подготовки моральной, подготовки физической, настрой детей, мотивацию детей для занятий легкой атлетикой. Мне больше всего нравится 60 метров и прыжки в длину. Но у меня как бы получается во всем, и я выбрала на все многоборье. Чтобы занять мне первое место, мне надо пробежать 7-9, 60 метров. Я занимаюсь 3 года легкой атлетикой, выбрал беговые дисциплины 400 и 200 метров. Вот. У меня около 10 медалей. Буду стараться завоевывать всегда только первые и вторые места. Рэспубліканская спартакіяда дзіцяча-юнацкіх школ па лёгкай атлетыцы ў памяшканні сярод юнакоў і дзяўчат 2013-14 гадоў нараджэння пройдзе ў Брэсце 27-29 студзеня. І напрыканцы выпуску. Сенсацыйнае адкрыццё. Новы від рыб з заходняй Двіны, названы ў гонар вучонага Віцебскага дзяржуніверсітэта імя Машэрава. Пералік водных жывёл, якія сёння жывуць у Беларусі, папоўніў падкаменшчык Дарафеева. 3 гады таму да кандыдата біялагічных навук звярнуліся калегі з найбуйнейшага навуковага цэнтра Расіі. Дапамагчы знайсці і злавіць новага падкаменшчыка. Задача аказалася няпростай. Навуковец падабраў неабходныя вадаёмы і прайшоў некалькі кіламетраў у пошуках доўгачаканага ўлову. Здабыў неабходныя экземпляры і перадаў у Санкт-Петербург. Дзякуючы карпатліваму вывучэнню устанавілі зусім новы, раней неапісаны від падкаменшчыка. Ён атрымаў імянную назву. Так калегі ацанілі дапамогу віцебскага вучонага ў важнай справе. Я сам орнитолог, всю жизнь занимался птицами, но получилось, что назвали рыбу в мою честь. Новый вид рыб, один из 66 видов рыб Беларуси. Приятно, в общем-то, мотивирует к дальнейшей работе. Получилось и не просто было, но на 2 реках, на Лужеснянке фактически в черте города Витебска и на реке Овсянка в Городокском районе было отловлено 8 типовых экземпляров, которые были зафиксированы, соответственно, в спирту и увезены в Санкт-Петербург, где было установлено, что это абсолютно самостоятельный вид. Новы від адрозніваецца ад іншых сукупнасцю марфалагічных прыкмет, напрыклад, сплюшчаная форма галавы і доўгія брушныя плаўнікі. Падкаменшчык Дарафеева жыве на дне рэк і сілкуецца дробнымі бесхрыбетнымі, а ў даўжыню дасягае ўсяго 12 сантыметраў. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачное, днем с прояснениями надворья, часом дожди, днем с мокрым снегом. На особенных участках дорог гололедица. Ветер заходний, днем с переходом на полночный 5-10, днем порывы до 14 метров за секунду. Температура повітря на протягу суток +3, +8. У Витебску будет воблачное, днем с прояснениями надворья, часом дождь, днем с мокрым снегом, на дорогах гололедица. Ветер заходний, днем с переходом на полночный 5-10, днем порывы до 15-18 метров за секунду. Температура повітря на протягу суток +4, +6.